Немаўляты, народжаныя 21 верасня, сёння атрымалі пасведчанне дзяцей міру, а іх маці – кветкі і грашовыя падарункі ад Гомельскага абласнога аддзялення Беларускага фонду міру. Нашы корэспандэнты наведалі ўрачыстасць і пазнаёміліся з маладымі маці, дзеці якіх з'явіліся на свет у гэты святочны панядзелак. Кацярына асцярожная вельмі пяшчотна прыхіляе да сябе маленькага Макара. Хлопчык нарадзіўся ўвечары дня міру. Маці кажа, што па разліках медыкаў нараджаць трэба было прыкладна на 2 тыдні пазней, на пачатку кастрычніка. Але дзеліцца Кацярына падчас свайго ўласнага дня нараджэння 7 верасня, яна сказала родным, што ў радзільны дом трапіць менавіта 21-га. Так і адбылося. Не аказалася, што сына Кацярына нарадзіла адразу на 2 святы. Праваслаўныя адзначалі Расцтво Прасвятой Багародзіцы, а міратворцы – Дзень міру. Я не знала, што 21 сентября это был Дзень міра. Для меня это сегодня стало ясности. А так я знала, что 21-го церковный праздник. Ну и ничего не предвещало. Было затишье перед сильной бурей. Потом резко отошли воды. Муж вызвал скорую. И в 17:20 где-то он вызвал скорую. И в 19:05 появилось наше чудо. Скажите, у вас же не первый ребенок? Нет, второй. Расскажите о первом ребенке. Первая девочка. Скоро будет 6 лет в ноябре. Вот. Она очень тоже ждет нас с роддома, поэтому я ей передаю привет. Усяго ў гэты панядзелак у радзільных дамах в области з'явіліся на свет 42 дзіцяці. З іх у Гомелі 22, больш за ўсё ў Новабелецкім роддоме. Тут у Дзень міру нарадзіліся 14 хлопчыкаў і дзяўчынак. Маладыя маці былі вельмі расчуленыя увагай, якую праявілі да іх сем'яў. Яны дзякавалі фонду міру за радасны дзень. Акцыя «Дзіця міра». Вот мы ее проводим на традиционно для Белорусского фонда мира. Она проходит в разных регионах республики. В Гомельской области проводится 17 лет. И нам кажется, что это очень акция важная и символичная. Ведь ребенок приобретает такой миротворческий статус на всю свою жизнь. И нам кажется, что это будет его стимулировать в дальнейшем и в учебе, и в творчестве, и в спорте. А его семью, родителей жить в мире и согласии. Дарэчы, усяго за 17 гадоў правядзення акцыі віншаванні і падарункі атрымалі амаль 700 сем'яў Гомельшчыны, якія дзень нараджэння свайго дзіцяці святкуюць 21 верасня у міжнародны дзень міру. Марына Сівер'янова, Максім Савін, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія Гомель.